Сябры, з вами ізноў Роман Арлоў. Мы сёння пакажам вам чарговы відэаурок, і ён будзе вельмі цікавы. За аснову мы возьмем песню «Луч солнца золотого» з савецкага мульціка пра брэменскіх музыкантаў, які, вядома ж, многія з вас любяць і песні з гэтага мульціка спяваюць. Сёння мы возьмем гэты медляк і мы яго пераспяваем у саундскейпе, у музычным вырашэнні эпохі Элвіса. На гітары будзем іграць такім замутоненым переборам, якім калісьці ігралі у 60-х, 70-х годах. Выглядае гэта вось так. Солнце, залаты прамень за хмарамі схавае свой агмень. І паміж намі зноў сцяна з нявыказаных слоў. На-на-най, на-на-най, на-най. Сыдзе ноч і прыйдзе цуда раніца, нібы ўпершыню убачу цябе. Шэры смутак з намі развітаецца, сонца ідзе. Сонца ідзе. Сябры, гэтая песня вельмі класна прагучыць на нейкіх веснавых такіх святах, можа быць, прысвечаных дзяўчатам, можа быць, нейкім такім вось светлым нагодам можна перапрануцца в 60-е і праспяваць гэтую песеньку вось дзесьці каля каміна на сяброўскай сустрэчы альбо на такім вось фуршэце, карпаратыве. Вельмі сексуальна, ці не праўда? Паглядзім на тое, як працуе правая рука. Левая у нас статычна бярэ базавы акорд мі мажор, правая мутоніць. Мы ўжо з вами праходзілі гэты тэрмін, і вось што мы робім. Чапляем шостую струну, потым праводзім праз усе струны і ад тонкіх струн уніз играем перебор. Увесь малюнак выглядае так. Пам, пам. То бок мы чапляем шостую струну, потым замутонена праводзім па ўсіх шасці і крыху падмутоненыя першая, другая, третья спускаются вниз. 5 удараў у рытмічным малюнку. Пам. Вось так мы сыграем всю песню. Ці не праўда цікавае вырашэнне? Гэта базавае практыкаванне, і, развучыўшы такую методу, можна будзе сыграць потым багата медлякоў. Калі ласка, дома рэпетуйце гэты патэрн на адным акордзе. Калі у вас засталіся нейкія пытанні, калі ласка, звяртайцеся да мяне ў асабістыя. В апісанні пад гэтым відэо ёсць мой кантакт у Фейсбуку, і я абавязкова адкажу на все вашы пытанні. Чакаю. Пішыце, дарэчы, ў каментах, якія песні вам было б цікава са мной разабраць. Разбярем, якія нам спатрэбяцца для выканання гэтай песні акорды. Іх не так мала, але з іншага боку не так і шмат. Першы акорд мі мажор у базавай камплектацыі. Потым у нас соль дыез мінор, таксама ў базавай камплектацыі. До дыез мінор у базавай камплектацыі, ніякіх джазавых цыфровак, зноў мі мажор. Другое правядзенне крыху больш разнастайнае. Мі мажор, такт. Си мажор, але я играю праз адкрытыя струны. Гэта варыянт чацвёртага акорда. Рэкамендую прыслухацца да маёй рэкамендацыі, таму што так мы выкарыстоўваем патэнцыял адкрытых струн у гітары. Гэта тое, за што я звычайна, як цяпер кажуць, таплю. Потым ля мажор, таксама не зусім базавы, таксама я выкарыстоўваю тут патэнцыял адкрытых струн. Барэ не беру, выглядае гэта вось так. І потым выхад: спачатку соль дыез мажор сус 4, потым соль дыез мажор дамінант септакорд. G дыез 7. Потым у нас ёсць кароткі падпрыпевнік. До дыез мінор, фа дыез мінор, ля мажор, зноў жа з адкрытымі струнамі, і сі мажор, які ўжо ў нас быў. Ідзем на припев. Мі мажор, ля, сі мажор, потым зноў мі мажор, до дыез мінор, фа дыез мінор, сі мажор. За другім разам крыху цікавей. Мі мажор, ля мажор, потым паменшаны акорд ад рэ мажорнай семёркі, потым соль дыез 7, дамінант септакорд, і до дыез мінор, фа дыез мінор, ля мажор, сі мажор. Всё, больш ніякіх акордаў няма. Гэта, конечно, іх тут немало. Напэўна, каб вот просто вот доўга-доўга-доўга всё разжоўваць, это сапраўды лепш сустрэцца хвілінак так на 40, потому что у фармаце гэтага урока я вам просто покажу буйным планам все аплікатуры. Пры вялікім жаданні можна вывучыць гэту песню праз урок, ну, але, можа быць, уже паступова надыходзіць час сустрэцца офлайн. Сябры, гэтая метадычка, якая была для сённяшняга уроку распрацавана, яна сапраўды, ну, мне здаецца, у ёй ёсць такі як бы нейкі фан. Гэтая песня, я ўпэўнены, калі вы яе выканаеце дзесьці на сяброўскай сустрэчы, на карпаратыве, для каханай, можа быць, для таямнічай незнаёмкі, то гэта можа запросто прывесці да таго, што гэтая таямнейшая незнаёмка стане вашай каханай. Хай здарыцца так. Вось я і прапаную перанесціся в эпоху Элвіса, і іграем вось так. Ноч схавае неба, берагі, зоркі сыплются на дах. Час смутку і тугі. Да мяне прыйдзі у снах. Сыдзе ночы, прыйдзе цуда раніца, нібы ўпершыню убачу цябе. Шэры смутак з намі развітаецца, сонца ідзе. Сонца ідзе. Сонца ідзе.